Добрый вечар, паважаныя калегі, добрый вечар, паважаныя гледачы. Сёння ў нас адбываецца чарговае паседжанне каардынацыйнай рады, агульнае паседжанне. І на сённяшні дзень у нас у парадку дня адно пытанне. Гэта слуханні кандыдаткі на пасаду прадстаўніцы па фінансах і эканоміцы аб'яднанага пераходнага кабінета Алісы Рыжычэнка. Яна ўжо прысутнічае на агульным паседжанні. Добрый вечар, Аліса. Я бы хацеў просто такую перадгісторыю распавесці, што яе кандыдатура была прапанавана двумя фракцыямі каардынацыйнай рады «Еўрапейскі выбар» і каманда Латушкі і «Рух за свабоду» у якасці кандыдаткі. І сёння мы правядзем слуханні дзеля таго, каб потым па выніках гэтых слуханняў правесці галасаванне і прыняць рашэнне рэкамендаваць Алісу на пасаду прадстаўніцы па фінансавай эканоміцы аб'яднанага пераходнага кабінета ці не. І я думаю, што на сённяшні момант, паколькі ў нас ужо зацверджана палажэнне о слуханнях аб'яднанага пераходнага кабінета, мы сёння паспрабуем пратэсціраваць гэтую форму, гэты фармат у выглядзе пачатковага выступу кандыдаткі з прэзентацыяй і пытанняў, па два пытання ад кожнай фракцыі. Сёння, праўда, прапаноўваю не праводзіць жераб'ёўку, а пайсці па колькасці мандатаў кожнай фракцыі ў такім парадку, калі ён роўны па алфавіце. Мая такая прапанова. І калі няма супярэчанняў, тады прапаноўваю адразу пераходзіць, як кажуць, да справы і даць слова паважанай спадарыні Алісе Рыжычэнка. Аліса, вам слова. Добрый вечар, шаноўнае спадарства. Па-першае, я вельмі ўдзячна за гэтую магчымасць прадставіць сябе ў якасці кандыдаткі на гэтую пасаду. Я папраўлю табе, Арцём, прадстаўніца па эканомікі і фінансам, гэта вельмі важна. Ну і па-першае, я пачну з таго, што я раблю сёння, здесь і сейчас. Так? Па-першае, я з'яўляюся эксперткай у галіне эканомікі, дзяржаўнага кіравання і міжнароднага развіцця. Я ўжо амаль 5 гадоў працую з рознымі беларускімі ініцыятывамі, беларускімі арганізацыямі. Я кіравала, распрацоўвала і рэалізоўвала уласна ці супрацоўнічае з другімі арганізацыямі складаныя праекты на стыку эканомікі, палітыкі, медыа, таксама адукацыйныя праекты рэалізоўвала у сацыяльнай палітыкі і дэзінфармацыі. Я па сённяшні дзень працую вельмі актыўна з незалежнымі медыа Беларусі, Расіі, Украіны, Літвы, Аўстрыі, Германіі і другімі замежнымі медыа. Я каментую эканамічныя падзеі ў Беларусі і Расіі, тлумачу простай мовай гэтыя падзеі, наступства гэтых падзей, наступства дзяржаўных пастанаўленняў, указаў, законаў і таму далей. Якія гэтыя наступствы будуць наўпрост для беларусаў, для бізнэсоўцаў і для ўсіх грамадзян цалкам. Я маю вопыт працы з міжнароднымі партнёрамі, ведаю, як працуе сістэма фандрайзінга, супрацоўнічала з NDI, IRI, разумею, як працуе архітэктура ўзаемаадносін паміж дэмакратычнымі сіламі і рознымі арганізацыямі, а таксама Еўрапейскай камісіі. Калі вы бачылі маё CV, у вас была магчымасць азнаёміцца з ім, вы бачылі, што я маю адпаведную адукацыю. Я скончыла Беларускі дзяржаўны універсітэт эканамічны, я з'яўляюсь магістрыкай эканомікі, і ў рамках маёй дысертацыі я правяла ўласнае даследаванне аб эфектыўнасці дзяржаўнага кіравання дзяржаўнай маёмасцю ў горадзе Мінске. І ў рамках гэтага даследавання я выявіла амаль што $30 мільёнаў штогод
недахопу прыбытку якраз з-за неэфектыўнага дзяржаўнага кіравання. Таксама ў рамках маёй дысертацыі я прапанавала рэформы дзяржаўнага кіравання дзяржаўнай маёмасці, рэформы рэгулявання рыэлтарскай дзейнасці, а таксама рэформы падаткаабкладання. Гэтыя рэформы былі вельмі пазітыўна ўспрынятыя некаторымі чыноўнікамі, а таксама дзяржаўным камітэтам маёмасці, але мы сутыкнуліся з моцным супрацівам у адміністрацыі прэзідэнта, якраз якая кіруе амаль што 80% дзяржаўнай маёмасцю. І, шчыра кажучы, чыноўнікі з адміністрацыі казалі, што гэта ўсё цудоўна, вашы рэформы, яны будуць працаваць, але яны нам не патрэбныя. І не патрэбны яны таму, што на кожным узроўні гэтага кіравання дзяржаўнай маёмасцю ёсць карупцыйныя схемы, калі чыноўнікі набіваюць свае кішэні. І менавіта тады я зразумела, што мой шлях не ў сістэме Лукашенка, таму што менавіта тады сістэма Лукашенка набрала поўную моц, бесчалавечнасць, і таму я пайшла па шляху працы з прыватным бізнесам. На гэтую пасаду я іду працаваць у камандзе не як індывідуалістка з нейкімі амбіцыямі, хаця такі таксама ёсць, і я лічу гэта абсалютна нармальна. Першапачатковай задачай я бачу аб'яднанне тых практык, тых ведаў, таго досведу, які ўжо ёсць у рэфармаванні эканомік другіх іншых краін. Тыя прапановы, якія рабілі іншыя эксперты ў эканоміцы. Я маю устойлівыя кантакты з экспертнай суполкай, як беларускай, так і міжнароднай, асабіста з аўстрыйскімі міжнароднымі партнёрамі, напрыклад, аўстрыйскім інстытутам еўрапейскай палітыкі бяспекі, міжнародным інстытутам міра, палітычнай асацыяцыі Vienna Goals Europe, якая падтрымлівае краіны ў іх шляху да дэмакратыі. Я маю устойлівыя кантакты з дыяспарамі. Мы працавалі з дыяспарамі над некаторымі праектамі сучасна. Таму моя матывацыя вельмі простая. Я не іду за грашыма ці за рэалізацыі маіх амбіцый. Я маю матывацыю самого дзяцінства, таму што я з простай беларускай сям'і. Я вельмі рана стрымала тату, і я ведаю, як не працуе сацыяльная падтрымка ў Беларусі. Я ведаю, як маладыя спецыялісты не могуць знайти для сябе працу ў нейкім малым рэгіёне. Я ведаю, якія патрэбы ў простых беларусаў. З другога боку, я ведаю і працавала з буйным бізнесам, з дэвелоперамі, з IT, з ритейлам ці вытворчасцю. Я ведаю іх патрэбы, ведаю, з якімі цяжкасцямі яны сутыкаюцца з боку дзяржструктур, калі яны трымаюцца і пытаюцца ісці па шляху нейкага развіцця ўнутры краіны. Таму я магу аб'яднаць гэтыя веды з аднаго боку, што патрэбна простым беларусам у тых рамках эканамічных рэформ, якія патрэбны ў Беларусі. Я ведаю, што патрэбна бізнесу. І я лічу, што менавіта я той чалавек, які можа аб'яднаць усе найлепшыя практыкі, каб распрацаваць найлепшую стратэгію эканамічнай бяспекі для Беларусі ў транзітны перыяд, а таксама эканамічныя рэформы, якія неабходна будзе правесці далей. Я таксама валодаю камунікацыйнымі навыкамі, якія дазваляюць мне тлумачыць грамадству, бізнесу
неабходнасць правядзення эканамічных рэформ, іх наступства, як яны будуць правадзіцца. І гэта ўсё простым языком, каб людзі разумелі. Я маю давер не толькі сярод дыаспары, якая знаходзіцца за мяжой, ці бізнес, які знаходзіцца за мяжой. Я маю давер унутры краіны, і я адчуваю ў сябе гэту моц і смеласць, каб усё тое, што я рабіла наогул у маём жыцці, маю адукацыю, мой працоўны вопыт выкарыстоўваць зараз на паляпшэнне сітуацыі, эканамічнай сітуацыі ў Беларусі. Дзякую вам, што выслухалі. Калі ёсць пытанні, я адкажу на них. Дзякуй вялікі за прэзентацыю. Папраўлюся да прадстаўніцы па эканоміцы і фінансах. Я прапаноўваю рухацца наступным чынам, як ужо я казаў, згодна пратэсціраваць нашае палажэнне, якое мы плануем выкарыстоўваць пры слуханнях аб'яднанага пераходнага кабінета, і па 2 пытання ад фракцыі, потым, калі застаецца час, зноў па коле ідзем. Як я ўжо казаў, прапаноўваю рухацца наступным чынам, што па колькасці мандатаў на гэты раз, а потым ужо праведзем жераб'ёўку. Каманда Латушкі Рух за свабоду, калі ёсць пытанні, калі ласка, уздымайце рукі. Юрый Губерович. День добрый. Найперш хотел подякаваць Элісе за прэзентацыю, не толькі сённяшнюю, але магчымасць сустрэцца нашай фракцыі з вами. Таксама это была добрая нагода, каб познаёміцца перад прыняццём такого важного рашэння і пачуць ваши планы і задаць пытанне. Ну, мы, напэўна, этой тэмы краналіся, но тут уже больш шырокі склад. Я лічу асабіста, што эта тэма важная. Пытанне рэформаў у вашым выступе пра гэта прагучала, і якім чынам будзе, як вы бачыце, ўзаемадзеянне з іншымі прадстаўніцтвамі у рамках аб'яднанага пераходнага кабінета у плане падрыхтоўкі рэфармавання сферы эканомікі, бізнеса, і таксама, як вы бачыце, ўзаемадзеянне з каардынацыйнай радай, бо это адзін з накірункаў нашай працы, таксама падрыхтоўка рэформаў і законапраектаў. Ну, вот, хотелось бы абагульніць, каб была абагульная эта пазіцыя. Дзякую за пытанне, Юрый. Канешне, я бачу ў гэтым вельмі шмат магчымасцей, таму што, як я казала, я іду працаваць у каманду, і для мяне вельмі важна, каб мы працавалі ўсе разам. Калі Координацыйная рада вядзе працу па распрацоўкі эканамічных рэформ, я з радасцю далучуся да гэтага. Вы можете выкарыстоўваць маю эканамічную экспертызу дзеля таго, каб распрацаваць нейкія добрыя і адпаведныя патрэбам дакумент. Я таксама лічу вельмі важна супрацоўнічаць з іншымі прадстаўнікамі, таму што, на мой погляд, вельмі важна мець сістэмны падход да распрацоўкі рэформ. Што я маю на ўвазе? Эканамічныя рэформы гэта не павінна быць нейкі дакумент у PDF-фармаце і ўсё. Гэта павінен быць дакумент, а таксама рэформы, якія уключаюць і улічваюць сацыяльную палітыку, фіскальную палітыку, падтрымку грамадзян. І гэта няма магчымасці зробіць гэта адной ці толькі эканамічнай суполкай экспертаў. Таму садзейнічаць і супрацоўнічаць з другімі прадстаўнікамі, я бачу ў гэтым толькі магчымасць, каб мы маглі распрацаваць найлепшыя практыкі і рэформы, якія неабходны для Беларусі ў розных напрамках. Дзякуй вялікі. Тады, калі больш рук няма, наступная рука Александр Кнарович, фракцыя «Беларусь». Ну, добрый день. Для меня является несподзяванкай, что мы зараз тренируем
слуханий, таму я не рыхтаваўся задаваць вам пытанне по аднаму. Таму, калі дазволіце, я пералічу 4 пытанні, якія у меня былі да Алісы. Ну, калі паспееце адказаць на одно, ці 2, ці 4, ну, буду вельмі удзячны. Калі не паспееце, значит, на наступным коле. Першае, вы сказали, что вы идете разом с командой. Калі можна, хто за команда? Так, запишите. Что это за команда, кого вы маете на увазе, что это за люди? Другое, калі мы кажем про пытанне рэформ эканоміцы Беларусі, давайте себе уявім, что сёння мы с вами уже працуем в Беларусі, трэба працаваць ужо з рэальнай эканомікай. Якія 3-5, на ваш погляд, найбольш балючых праблем зараз? І якія, другое, трэцяе пытанне ўжо, які метад вырашэння іх вы прапануеце? Я бы хотел ведаць ваш погляд на то, якім метадам трэба вырашаць тыя ці іншыя пытанні. На астатняе 4-е пытанне было наконт падтрымкі бізнеса. Я бачу, што у вас у вашем CV ёсць таксама поінты, ці гэта было не CV, ці гэта было как бы ўжо такія закрас абавязков, обязанности. Да. Вот, было как бы что-то насчет поддержки бизнеса, но вот я в очередной раз наблюдаю, как еще 900 тысяч, по-моему, евро ушло как бы непонятно куда, с моей точки зрения, в очередные пустые программы. Вот с вашей точки зрения для бизнеса белорусского за рубежом, какой бизнес стоит поддержки, в каких суммах или в каких формах эта поддержка должна выражаться. Ну, некая такая идеальная картинка поддержки белорусского бизнеса за рубежом. Я отдаю себе отчет, что мой вопрос тянет на полуторачасовой стрим, поэтому в том виде, в котором вы можете на него ответить, ответьте, пожалуйста. Спасибо. Хорошо, спасибо большое, Александр, за ваши вопросы. Я постараюсь ответить. Но первый вопрос, вы, наверное, немножко неправильно меня поняли. Я иду работать в команду, а не с командой. То есть я рассчитываю на поддержку коллег, на поддержку экспертного сообщества, в том числе на вашу поддержку. Я думаю, у нас сложился хороший контакт, и мы можем взаимодействовать по некоторым вопросам, которые будут... Скажем, мы все преследуем одну и ту же цель, и оставив, скажем так, политические амбиции и какие-то разногласия, можно прийти как раз в экономическом формате к единому мнению, разработке каких-то механизмов, услышать друг друга и услышать идеи друг друга для того, чтобы работать вместе над тем, чтобы улучшить ситуацию для бизнеса за границей, улучшить экономическую ситуацию внутри страны. И ваш, в том числе, опыт работы в том же бизнесе тоже очень ценен. Что касается реформ, ну, в первую очередь, конечно, очень сложно говорить про реформы, когда на сегодняшний день нет четкой оценки текущей ситуации экономической внутри Беларуси. Насколько я понимаю, эту оценку, вот именно такую полноценную оценку ситуации, не точечно, да, по каким-то предприятиям или отраслям, а именно полноценную оценку пока что на сегодняшний день никто не проводил, кроме тех исследований, которые проводили Бирок. Что касается реформ, это, конечно, нужно начать с оценки ситуации и оценки финансовых и экономических показателей тех предприятий, которые на сегодняшний день находятся на гособеспечении. И тут не стоит говорить о какой-то там повальной приватизации или закрытии предприятий ни в коем случае. То есть, на мой взгляд, это все должно решаться индивидуально в отношении каждого кейса по отдельности, что возможно сделать, что невозможно сделать, есть ли смысл в продолжении этой работы или нет смысла, либо как возможно ее модернизировать, переформатировать, изменить, и какие есть на это ресурсы. Второй момент для меня очень важен – это пересмотр экономических затрат из государственного бюджета, куда идут деньги, на какие проекты, и как можно перераспределить эти ресурсы так, чтобы они работали на то, чтобы бюджет пополнялся, а не, как я, например, да, вот с примером, например, с недвижимостью, да, когда мы имеем огромное количество
имущество в государственной собственности, которое абсолютно неэффективно используется. И это все, опять же, мы возвращаемся к первому пункту, это оценка текущей ситуации, да, в экономике. Что касается бизнеса, поддержки бизнеса, я считаю, что здесь очень важны все шаги, которые предпринимаются абсолютно всеми инициативами Беларуси. Как кабинетом, как НАО, как ассоциацией белорусского бизнеса за границей, как индивидуально каких-то отдельных инициатив. Они все важны и все поддерживают бизнес так или иначе. Будь то упрощение регистрации бизнеса, да, что для нас важно сейчас для бизнеса, который находится за границей? Чтобы бизнес, который готов развиваться за границей, имел такие же условия, как и европейский бизнес. Да? Мы с вами разговаривали, и мне очень понравилась ваша идея и высказывание о том, что очень важно, чтобы бизнес имел доступ к европейским ресурсам наравне с европейским бизнесом. И я абсолютно в этом с вами согласна. Но это большой этап, скажем так, большой шаг, который нужно делать через маленькие шаги. Маленькие шаги могут быть это упрощение регистрации бизнеса элементарно, упрощение получении каких-то лицензий, документов, разрешений, в упрощении получения поддержки не только финансовой, но и консалтинговой. То есть тут может быть множество маленьких шагов, которые будут нас приближать к тому, что рано или поздно белорусский бизнес за границей будет иметь те же права и функционировать на тех же условиях, как и европейский бизнес, и, соответственно, иметь доступ к европейским ресурсам наравне. Я думаю, Дякую вялікі. Я думаю, да, адказалі на ўсе пытанні. Вось. Так, дзякуй вялікі. І наступнае пытанне у нас так. Еўрапейскія выбары моладзевы наступ, у нас адзінакавая колькасць мандатаў. Артём, так у нас, вот я калі вынікі галасавання публікую, там все размеркаваны ў парадку атрыманых галасоў на выбарах. Таму можна ў такім парадку ісці. Я пагляджу зараз, добра. Так, европейский выбор, коли ласка. Добрый вечер, коллеги. Добрый вечер, спадарня Алиса. И великий вам дякую за презентацию, дякую за отказы на пытанні. Слухаючи вас, я черговий раз переконався, що наша фракція зробила слушно, що пропонувала вас кандидатом на дадену посаду, об'єднаний переходний кабінет. І тут у мяне да вас такое пытанне. У той час, калі мы яшчэ папярэдне абмяркоўвалі ваш патэнцыйны удзел у працы аб'яднанага пераходнага кабінета, у выканаўчага органа дэмакратычных сіл яшчэ не было такога афіцыйнага статуса, які ёсць сёння, тэрарыстычнай арганізацыі. Ці з'яўляецца для вас гэта пытанне выклікам, ці бачыце вы для сябе нейкія рызыкі, бо ўсё ж такі гэта мы ведаем увагу да нас, в прынцыпе, да ўсёй дэмакратычнай супольнасці з боку рэжыма. Вось, ну і, канешне, статус тэрарыстычнай арганізацыі гэта такі выкшталцоўны выпадак, канешне, таму хацелось бы даведацца, наколькі вы гатовыя ангажавацца ў працу структуры з такім статусам. Дякую, Валерый, за ваше пытанне. Канешне, гэты статус дадае вельмі больше рызык, чым раней. Але я зразумею ўсю адказнасць і ўсе ты рызыкі, з якімі я сутыкнуся на гэтай працы. Это першае. Па-другое, я ўжо амаль 5 гадоў з'яўляюсь публічнай асобай. І ў медыапрасторы я вельмі крытычна стаўлюся да рэжыма. У 2021 і 2022 годзе я праводзіла расследаванне карупцыйных схем і публікавала іх у адкрытым доступе ў Ютубе. Таму у меня нету страха перед рэжымам. У меня нету страха гэтага статусу. Тым больш, што сёння кожны беларус можа апынуцца ў гэтым статусе, калі ён пракаментуе нейкія падзеі ў дэмсілах у інтэрнэце ці адкажа неяк
не так, як патрэбна нейкім дзяржаўным органам. Таму гэты статус для мяне не то, чтоб нічога не азначае, але я разумею ўсю адказнасць, і тым больш я зразумею, наколькі гэта дурасць, калі палітычныя структуры, якія пытаюцца наладзіць дэмакратычны шлях для сваёй краіны, прызнаны тэрарыстычнай арганізацыі толькі таму, што яны хацяць лепшага жыцця для беларусаў, для сваёй краіны. Таму я да гэтага стаўлюсь роўна. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Наступнае пытанне Елізавета Пракопчык. Володзя, наступ. Так, добрый дзень, Аліса. Дзякуй вялікі, што да нас завіталі ў наш утульны кружочак. Такое пытанне. Іх два, але яно вельмі кароткае. Па-першае, прыхільніцай якой эканамічнай школы вы сабе лічыце? І што вы думаеце пра вашынгтонскія пагадненні? По-першае, по поводу эканамічнай школы я ўсё ж такі прыхільніца ліберальнай школы эканамічнай. Па-другое, вашынгтонскіх пагадненняў, гэта вы маеце на ўвазе якія пагадненні? Ну, гэта такі дакумент, які як бы спрабавалі зрабіць розныя эканамісты, як мусіць выглядаць здаровая эканоміка краіны. Там ён вельмі прарынкавы, а я ў вашай прамове шмат пачула пра сацыяльнае пасобе, пра непавальную нацыяналізацыю і гэтак далей. І таму я хацела вось як бы даведацца адказ на гэта. Я лічу, што усе тыя дакументы, распрацоўкі, якія сёння існуюць, меюць месца быць, але яны не могуць быць спасаваныя у поўнай меры да Беларусі. Таму што Беларусь гэта абсалютна унікальны кейс, які насамрэч ужо меў дастаткова рыначную эканоміку і самастойных бізнэсоўцаў, якія маглі развівацца. Але тым не менш мы ўсё ж маем неразвітыя рэгіёны і вельмі колькасць беларусаў, якім патрэбна сацыяльная падтрымка. Таму я лічу, што гэты пераход да ліберальнай эканомікі, да рыначнай эканомікі, ён должен быць паступовы і збалансаваны, калі мы праз развіццё прыватнага бізнеса маем магчымасць палепшыць нашу сацыяльную падтрымку. Дзякуй. Дзякуй за адказ. Так, калі у фракцыяў яшчэ ёсць пытанні, вось ад фракцыі беларусы, Святлана Мацкевіч, другое пытанне, і я бачу, трымае руку Сергей Петрухін, пасля фракцыі беларусы ён таксама зможа задаць пытанне пазафракцыйны дэлегат. Калі ласка, Светлана, потым Сергей. Спасибо. Я прошу прощения, что я, наверное, чуть опоздала и много, наверное, чего не услышала. Но у меня такой вопрос. Вот если вы претендуете на данную должность, то на данный момент у вас есть какие-либо предварительные расчеты, планы? Сколько, например, будет стоить в целом существование демократических сил за границей, или сколько будет стоить, или общие объемы будущих как бы реформ экономических. Но прежде чем претендовать на там реформы будущее Беларуси экономические, я думаю, что надо начинать с малого и в первую очередь с самих себя. И поэтому скорее вопрос вот сужаю до такого вопроса, да, то есть есть ли какой-либо расчет, смета ресурсов, общий объем, какие направления должны в основном сейчас финансироваться в демократических силах?
Во-первых, если вы обращали внимание на документ с моими обязанностями и функционалом, то на первом месте там стоит экономика и только потом финансы. Что касаемо финансов, там есть только несколько функций, которые касаемы как раз-таки разработки дополнительных альтернативных источников финансирования для тех инициатив, которые не покрываются существующими механизмами. Что касается по разработке потребностей функционирования кабинета за границей, отвечу нет, у меня нету таких разработок, так как я еще не занимаю эту должность. И, в принципе, было бы, скажем так, наверное, не очень этично проводить такие разработки на этапе, когда ты еще не являешься членом команды. Что касается моих непосредственных обязанностей, как раз-таки в мои обязанности в первую очередь входит оценка тех потребностей белорусской экономики, которые необходимы для разработки стратегии безопасности в транзитный период. И именно этим я в первую очередь собираюсь заниматься. Ну, предварительно, вот так просто сходу, конечно, делались какие-то исследования с моей стороны, и расчеты, это не были полные расчеты, потому что это огромный объем работы, который предполагает доступ к определенным данным, предполагает ну, непосредственно заниматься этим вопросом. Но я проводила определенные исследования и расчеты, например, какая необходима сумма элементарно для экономики Беларуси в переходный период, если в случае России отключит нас от газа, там, от нефти. Да? И это совсем не те цифры, которые скажем так, предусмотрены там планами Маршалла и другими механизмами поддержки со стороны Европейского Союза, которые на сегодняшний день хотя бы как минимум обговаривались с международными партнерами. И как раз-таки поэтому очень важно провести вот эту оценку текущего состояния экономики и тех необходимых потребностей в ресурсах, которые необходимы будут для экономической безопасности в переходный период. Дзякуй вялікі. І тады ад фракцыяў, калі няма больш пытанняў, Сергей Петрухин, калі ласка, ваши пытанні. Добрый вечер. Я об зямным, об насушным. Скажите, калі ласка, спадарыня Аліса, калі вы станете чальцом команды, куды вы хотите трапіць, ці будзе беларуская супольнасць, беларускае грамадства мець магчымасць ведаць справаздачу тых людзей, якія бяруць гранты, якія гэтыя гранты распрадзяляюць, ну, напрыклад, на тых жа палізняволеных, на пенсіянераў, якія прыязджаюць, бежанцаў. Таму што зараз гэта ўсё пакрыта макам, і ад гэтага вельмі непрыемна багата каму з людзей, так, которые адкрыты бачаць, то Норвегия выделила на политзаключенных и их семей 2,5 миллиона. Люксембург, яшчэ нехта. Скажите, калі ласка, пры вас вы зробіце так, чтобы были справаздачы перед людьми, як павінна быць у крацы? Дякую. Дякую за ваше пытанне. Мне кажется, что вы неяк путаете мою посаду по экономике и финансам с посадой прэзідэнта краіны нейкай неіснуючай. Але што я хочу адказаць вам? Па-першае, калі вы мелі вопыт працы з міжнароднымі інстытуцыямі, ці донарамі, ці нейкімі арганізацыямі, фондамі, вы павінны ведаць, што справаздача заўсёды ёсць, заўсёды праводзіцца аўдыт гэтых арганізацый, якія атрымліваюць гранты. А таксама ёсць у тым ліку соглашэнні о неразглашэнні, якія не дазваляюць, напрыклад,
у адкрытым доступе публікаваць даныя, якія заробкі, напрыклад, нехта там атрымаў. Гэта заўсёды розныя соглашэнні з рознымі донарамі, і ты не маеш права гэтыя дамоўленасці нарушаць. То, что касается сённяшніх спраў, наколькі я ведаю, справаздача ёсць у публічным доступе, і тыя арганізацыі, якія атрымліваюць гранты, яны абавязаны праводзіць аўдыт. І аўдыт гэта не проста нешта там бухгалтер пасмотреў, гэта юрыдычны дакумент, які сведчыць аб тым, што гэтыя рэсурсы, гэтыя грошы не ідуць на нешта іншае, не на мэты, якія праследуе і гэты фонд ці арганізацыя, і на мэты, на які быў дан гэты грант. Ну, у Байсола, наприклад, аудита няма ні в одной справаздачы. Ну, я так просто вось вам в піку кажу, я гэта правяраў. Там няма аудита. Так што тое, што вы кажаце, гэта такой вельмі атрымоўваецца, што Захад дае грошы на грамадства на беларускае, а гэта нікому нельзя казаць, таму што гэта нейкая таямніца паміж НКО і грантадаўцам, так? Ну, так а грошы ж не грантадаўцу на зарплату выдаюць, на заробак. На жаль, гэта так? не... А выдаюць на беларускую супольнасць. Так, натуральна, але то, што датычыцца гэтых дакументаў о неразглашэнні, гэта, на жаль, не нашай умовы. Таму я сама мею вопыт з атрыманнямі грантаў, і гэта заўсёды складана, калі ты павінен справаздачу, павінен публікаваць адкрыта гэту інфармацыю. Я за адкрытасць, натуральна, я за адкрытасць, за справаздачу. Але часта мы наўпрост скованы ў гэтых умовах, якія дыктуюць нам тыя партнёры, якія выдаюць гэтыя гранты. Але то, што датычыцца байпола, да, или белпола, вы сказали, я не ведаю, честно, тому что... Байсола, Стрижака, Байсола. Да. Я, шчыра кажучы, не ведаю, чаму няма справаздачы у Байсола. Магчыма, яна дзесьці ёсць, але Сергея просто не бачу. Вось, вяртаючы... Нет, в адкрытым доступе гэтай няма. Аудыта ва ўсіх справаздачах Стрижака в адкрытым доступе аудыта няма. Разумею. Вось, дзякую, вялікі Сергей. Ці ёсць яшчэ ў кагосьці пытанні да прадстаўніцы кандыдаткі на пасаду прадстаўніцы па эканомікі і фінансах з фракцыяў? Калі ласка, падымайце рукі. Калі пытанняў няма, вялікі дзякуй, Аліса, за прэзентацыю, за адказ на пытанне са свайго боку. Жадаю вам удачы і заклікаю ўсіх прыняць удзел у галасаванні па рэкамендацыі ці не рэкамендацыі. І таксама свайго асабіста боку лічу, гэта вельмі смелы крок, смелы паступак выдвинуцца на гэтую пасаду, асабліва калі арганізацыя фармальна ўжо прызнана тэрарыстычнай. Таму дзякуй вялікі, што прыйшлі на паседжанне каардынацыйнай рады, і спадзяюся на, калі ўсё будзе добра, на супрацу з каардынацыйнай рады, сумесныя праекты. І спадзяюся таксама, што, магчыма, у нас з'явіцца камісія па эканоміке у каардынацыйнай радзе, якая праз год зможа напісаць заключэнне аб вашай працы. Вось, таму дзякуй вялікі. Першы пункт парадку дня у нас вычарпаны. Адзінае, што можа быць у пункт 2 рознае, трохі невялікая аб'ява. Хацеў бы аб'явіць, што на канферэнцыі «Новая Беларусь» будзе панель, прысвечаная дзейнасці, вынікам дзейнасці каардынацыйнай рады, планах дзейнасці і будучых выбарах каардынацыйнай рады, на якой будуць прадстаўлены ўсе лідары фракцыяў ці дэлегаваныя людзі.
Таму заклікаю ўсіх рэгістравацца на гэтую канферэнцыю і выступіць са сваімі выступамі на ёй. Ну і таксама заклікаю ўсіх членцоў каардынацыйнай рады прыняць удзел у слуханнях аб'яднанага пераходнага кабінета, які адбудуцца 7-8 жніўня, і ў канферэнцыі «Новая Беларусь», якая адбудзецца 9-10 жніўня ў Варшаве. Усім вялікі дзякуй за працу, добрага вечара і жыве Беларусь! Дякую. Дякую. Живе вечно.